спасибо большое. В 1979 году на советские экраны вышел фильм «Мой ласковый и нежный зверь». Каб назаўжды застацца ў памяці наступных пакаленняў сваёй музыкай. У выніку альянсу рэжысёра і кампазітара фільм стаў самым паспяховым у пракаце сярод экранізаваных твораў Чэхава. Вальс чакала сваё самастойнае жыццё. Ён стаў культавай любоўнай мелодыяй. Евгений Дога. Вальс. Удзельнікамі аркестра з'яўляліся вучні класу з агульнаэстэтычнай накіраванасцю, якія займаліся на музычных інструментах. Яны разам са сваімі настаўнікамі шмат працавалі і рэпетавалі. Падчас сумеснай творчай дзейнасці замацоўвались калектывізм, працавітасць, творчае стаўленне да працы, шчырасць і сяброўства. Цяпер мы можам ужо сказаць пра тое, што лёс звязаў шматлікіх з гэтых вучняў з музыкай. У гэты момант
Перших цимбал у аркестры выконвае Каўрыга Марыя Сергеевна, якая пасля заканчэння Беларускага дзяржаўнага універсітэта культуры і мастацтваў вярнуліся ў любімы калектыў у якасці ўжо педагога школы. Мы працягваем нашу праграму песні, якая была выканана легендарным гуртам «Песняры» упершыню 40 гадоў таму. Але настолькі вялікае магнетычнае абаянне геніяльнага тэкста і музыкі, што выканаўцы ўсіх узростаў мараць дакрануцца да гэтага твора. Музыка Ігора Лучанка, словы Алеся Ставера, «Жураўлі на Палесе ляцяць». Соліст, лаўрэат міжнародных конкурсаў Александр Володченко.
пажеланнями свайму педагогу, солисту оркестра Зои Станиславовне Филатюк сегодня на этой сцене лауреаты международных конкурсов Гурина Мария и Побединская Ульяна. И разом яны ансамбль дамристов. Прошу на сцену. Яго зямны шлях завяршыўся на стыку двух стагоддзяў. Але музыка працягвае жыць, яна незабыўная, і імя кампазітара, які выбіваўся са свайго часу, адрозніваўся парадаксальнасцю натуры, арыгінальнасцю, незалежнасцю мыслення, іранічнасцю і вастрынёй погляду на навакольны свет, шыратой эрудыцыі, густам да сапраўднай літаратуры, неверагоднай працаздольнасцю, а яшчэ якасцю бескампраміснага музычнага таленту. Ён Яўген Глебаў. Яўген Глебаў – юморыст. Соло Зои